Добрый день. Вы слухаете подкаст «Сигнал и шум». З вами Філіп Данека і Ігор Маханёк сёння з намі ў студыі. Так, Егор Шумскі. У нас сёння вельмі такі, мне здаецца, у беларускіх колах стартаперскіх знакаміты госць Ігор Маханёк. Вось Ігор, наколькі я ведаю, Ігор кіраўнік VC фонда, раней быў праграмістам, працаваў у такіх вялікіх буйных кампаніях. Вось, можа Ігор сам распавядзе, што як зараз трошкі. Прывітанне, Ягор, Філіп, прывітанне ўсім слухачам і гледачам. Вельмі прыемна, што вы мяне запрасілі. Крыха пра сябе распавяду. Я беларус, вырас у Менску, навучыўся на праграміста ў БДУ, папрацаваў у Google, Facebook і некаторых іншых кампаніях на інжынерных пазіцыях, працаваў звычайна над штучным інтэлектам і потым быў віцэ-прэзідэнтам па інжынірынгу ў стартапе і паралельна займаўся інвестыцыямі спачатку як хобі такім, ўжо больш за 12-13 год таму пачаў, а 2 гады таму адкрыў свой венчурны фонд і проста перайшоў полностью з інжынернага накірунку працы ў інвестыцыйны. Круто. Якія ў цябе былі першыя інвестыцыі? Сярод самых першых інвестыцый былі такія вядомыя ўжо кампаніі, як Instacart. Яна ў ЗША дастаўляе ежу. PandaDog. Это вядомыя беларусы, як Мікіта Мікада, Сергей Берасюк і іншыя. І People AI, крышачку пазней, это украінскія фаундеры, сталі таксама юнікорнам, адзінарогам і так далей. І ў мяне за ўсю інвестыцыйную кар'еру больш за 200 інвестыцый у стартапы. Круто. Атрымалася, што ты з самага пачатку быў сфокусаваны на венчурных інвестыцыях. Пачалося гэта, вядома, як такі пашырэнне інвестыцыйнай цікаўнасці ў цэлым, што спачатку я працаваў у Google, у мяне былі акцыі кампаніі Google, тому што Google вялікую адсотак кампенсацыі выдае акцыямі ў дадатак да зарплаты. І потым было пытанне, што рабіць з гэтымі акцыямі, як гэтыя грошы інвеставаць. І спачатку я крышачку спрабаваў інвеставаць у акцыі, потым зразумеў, што мне значна цікавей і значна істотней для мяне інвеставаць у венчурныя стартапы. І гэта даволі рана было, калі у маёй кар'еры, калі я пачаў першы раз інвеставаць у стартапы. І я ў цэлым гэта стала маёй асноўнай і спачатку персанальнай інвестыцыйнай гісторыяй, а потым уже і прафесійнай. І напрыклад, некаторыя там больш іншыя варыянты інвеставаць грошы, я ў іх там крышачку толькі паразбіраўся. Напрыклад, там у розныя крыптавалюты, ці ў там бонды, ці ў нейкія там іншыя там нестандартныя механізмы. Я зусім ніколі не займаўся нерухомасцю, напрыклад, вельмі шмат хто інвестуе ў нерухомасць, гэта зусім аказалася не маё. І тут для мяне было важна, што нешта, чым ты займаешся доўга і вельмі накіравана ў нейкім узкім накірунку, то гэта табе дае магчымасць потым гэта рабіць прафесійна. Вось я больш за 10 год як рабіў гэта сам, вучыўся, разбіраўся, паляпшаў. Свае грошы інвеставаў, так? Свае грошы інвеставаў у менавіта венчурных ранніх early stage інвестыцыях. І потым гэта мне дало магчымасць адкрыць прафесійна свой венчурны фонд, які завецца Geek Ventures, і ўжо інвеставаць грошы з венчурнага фонда. І ты зараз вось кіруючы партнёр гэтага фонда, так? То бок вы, як бы, маеце не толькі свае грошы, а яшчэ іншых там людзей. Ці патрэбна для гэтага нейкая ліцэнзія ў Штатах? Не патрэбна. Мы зарэгістраваны фонд у Делавэр, штат Делавэр у ЗША. Для гэта не патрэбна ніякая спецыяльная ліцэнзія, трэба проста зарэгістравацца, даць паведаміць усю інфармацыю, там запаўняць нейкія формы і ўсё. Круто. А ці можаш ты для слухачоў, якія не надта знаёмыя з інвестыцыйнымі тэрмінамі, распавесці, што такое венчурны фонд і чым гэты тып інвестыцый адрозніваецца ад такіх традыцыйных інструментаў, як інвестыцыі ў акцыі публічных кампаній?
Да, венчурны фонд гэта інвестыцыйная кампанія і нашы інвестары яны інвестуюць у наш венчурны фонд, каб зарабіць грошы на венчурных інвестыцыях. Что это значит? Что венчурны фонд мы атрымліваем грошы ад наших інвестараў, у нашым выпадку каля 70 чалавек, і мы гэтыя грошы складаем такую, скажем так, віртуальна у один бокс, так на один аккаунт, і потім з гэтага аккаунта інвестуем у шмат ранніх стартапаў. І вось мы інвестуем толькі ў стартапы, да? Мы не можам гэтыя грошы інвеставаць у акцыі, там, у нерухомасці, нешта іншае. Да? Мы берем грошы, якія нам далі наші інвестары, выбіраем, шукаем стартапы, якія мы лічым дадуць вялікі return on investment, да? Вырастуць вялікімі, змогуць быць вельмі паспяховымі. Гэтым стартапам даем грошы ў абмен за долю у стартапе, у абмен за нейкі адсотак стартапа, якім мы валодаем. І праз некаторы час, калі гэта у гэтага стартапа адбываецца нейкі экзіт, гэта значыць, што стартап альбо выходзіць на публічную біржу, як становіцца публічнай кампаніяй, альбо гэты стартап набывае іншая кампанія, у гэты момант мы можам атрымаць грошы і гэтыя грошы размеркаваць па нашых інвестарах. Ось. І чым гэта зручна для інвестароў, якія інвестарам ведаюць, што venture investing гэта вельмі цікава і дастаткова можа быць высока high return, да, там я не заўсёды ведаю, як перакласці высокі прыбытак. Высокапрыбытковая інвестыцыя, але яны не ведаюць, у якія стартапы пакласці грошы. І вось тут, у чым ёсць праца мая і маёй каманды, это знайсці шмат стартапаў, выбраць з гэтых шмат стартапаў самыя лепшыя стартапы, самыя шмат абяцаючыя стартапы, і ў гэтых стартапах на ранняй стадыі набыць дастаткова істотную адсотак кампаній за дастаткова маленькія грошы, да, тут ось negotiation ідзе, як бы набыць патанней, пабольш, і потым дапамагчы гэтым стартапам вырасці болей, і калі яны ўжо дарастуць да нейкага вельмі істотнага памеру, тады прадаць гэтую долю іншым інвестарам і вярнуць грошы нашым інвестарам. Прыкладна так яно і працуе. Мы з Ягорам размаўлялі, што, ну, не, для мяне так это не гучыць як некая такая праца мары, што ты так даеш жыццё, грошы нейкім кампаніям, як бы выбіраеш, вось ты жыві, ты не жыві, як бы тут, ну, такое, як бы дапамагаеш. Вельмі высоказроўневая такая праца, якая патрабуе, мне даецца, шмат аналізу, такая шмат досведу. Па-першае, там няма такога ты не жыві, вядома, да, што тут вельмі істотна, да, што інвестараў вельмі шмат, і калі мы вырашаем не інвеставаць у нейкую кампанію, то большасць з іх усё роўна знаходзіць кагосьці іншага, хто ў іх праінвестуе. Да? І бывае неаднаразова, калі мы не праінвеставалі ў кампанію, а яна не проста жыве, а яна становіцца вельмі паспяховая, і потым мы кусаем свае локці, што мы калісьці, калі у нас была магчымасць узяць долю па маленькай ацэнцы, мы гэта прапусцілі. Да? То есть гэта вельмі істотнае разуменне. Да? І пры этом мы яшчэ важны момант, што і іншае правіла не працуе, што тыя стартапы, якія мы выбралі, гэта не тое, што мы ім даем ты жыві, да? А калі мы не праінвестуем, то яны не выжывуць. Да? Мы, наадварот, гэта выглядае як вельмі, што венчурныя інвестары, яны падліваюць паліва ў ўжо працуючы касцёр. Да? Вось гэта вельмі важна, да? Што мы знаходзім... Ёсць іншая зусім бізнес-мадэль, якая называецца venture builder. Гэта тыя, хто бяруць ідэі і іх будуюць. Да? Мы не такія. Мы знаходзім каманды, кампаніі, дзе ёсць вельмі моцныя фаундеры, у якіх ёсць не толькі ідэя, а нешта робіцца, яны нейкія пачалі працу. Можа, у іх ужо ёсць першы прататып, можа, у іх ужо ёсць першыя карыстальнікі, можа, першыя кліенты, якія плацяць ім грошы. І нам гэта так падабаецца, што мы ім даем некаторыя грошы, каб у іх былі рэсурсы працягваць і паляпшаць гэта. Да, але гэта мы даем грошы менавіта ў тых выпадках, калі мы бачым, што кампанія будзе вельмі паспяховая з намі ці без нас. Вось гэта вельмі цікавы такі баланс.
Ігор, Я б хацеў яшчэ давай, тады Егор, давай. можа так, я б хацеў яшчэ вярнуцца крыху і параўнаць інвестыцыі ў фондавы рынок. То ваш падыход ён больш такі актыўнае кіраванне падразумеваю і паглыбленне ў бізнес-мадэлях вот гэтых стартапаў, але наколькі гэта апраўданы падыход. Напрыклад, калі чалавек інвестуе ў фондавы рынок, ён на доўгі час, ну, прыкладна ён павінен арыентавацца там ад 6 до 9% гадавых, ну, гэта рэалістычныя такія чаканні з улікам там прасадак. А калі чалавек укладае ў венчурны фонд, якія звычайна чаканні ў плане прыбытку у яго, і колькі гэта можа быць працэнтаў гадавых? Лічыцца па індустрыі стандартныя returns, то есть стандартнае чаканне ад венчурных фондаў каля 20% гадавых. І самае галоўнае, што чаму большы прыбытак гэта то, чаму людзі нагул інвестуюць у венчурныя фонды, да? Але калі б гэта было вельмі так проста і проста яно больш прыбыткова, то ніхто б не інвеставаў у акцыі, все б інвеставалі ў венчурны фонд. І тут большы прыбытак ён з аднаго боку, а з іншага боку ёсць цяжкасці. Самая галоўная цяжкасць гэта большая рызыкоўнасць, да? Ёсць большая волатыльнасць, да? Што можа там будзе не 20%, а 3%, да? Потому што венчурны фонд ён усё ж такі інвестуе ў некаторая колькасць кампаній, і можа ёсць верагоднасць, што ўсе гэта кампаніі, яна нізка, але ўсе гэта кампаніі будуць не вельмі паспяховымі. А іншая зусім вельмі істотная рэч, што калі ты інвестуеш у рынок публічны, то у тебя есть повышенная ликвидность. Это значит, что ты в любой момент можешь продать свои акции. А когда ты несешь венчурный фонд, то у тебя ликвидность амаль отсутнейшая, потому что ты не можешь продать свою долю в венчурном фонде, когда ты хочешь. Наши инвесторы не могут сами выбрать, когда продавать долю в венчуре. И они чекают, когда будут экзит-моменты. И экзит-моменты от наших компаний. Каждый раз, когда одна из наших портфельных компаний робіць экзит, мы ў гэты момант там распаўсюджваем гэтыя грошы па нашых інвестарах. Але гэта можа адбыцца значна пазней. Вось мы разрахоўваем на тое, што першыя істотныя экзіты пачнуцца 10 год на 4, а сапраўды... Я пераб'ю, гэта вось год на 4 пасля таго, як вы фонд сабралі, так? Да. Ну, год на 4 пасля пачатку фонда, ну, прыкладна так, да. Збор фонда гэта такі паўтарагадовы працэс для нас. А вось, ну, калі ўжо спыніліся, проста каб тэрміналогіі трохі, укладаюць грошы, гэта завуцца limited partners, правильно? Limited partners, да. Я LP. Сёння казаў інвестары, да, но яны фармальна называюцца limited partners. Гэта тыя людзі, хто прыносяць грошы ў фонд. А ты general partner, так? Да, а general partner гэта людзі, якія прымаюць рашэнні па таму, куды гэта грошы укладаць. І ты як general partner, ты мусіш вось гэту дзейнасць всю зладзіць, так, арганізаваць всё. Так. Всё, ну, просто каб... Да. І вось зразумела. Першыя істотныя экзіты год на 3-4, а сапраўдная прыбытковасць добра, калі там год на 6, 7, 8, да, а можа і пазней. І тут самае істотнае тое, што вось гэтыя 20% гадавых, яны сапраўды адлічваюцца там, сапраўды пачнуць адбівацца 10 год на 8, 9. Тады, калі нейкія з кампаній, які мы праінвеставалі ў першы год, становяцца ў 100 ці 200 разоў даражэйшым. Гэта такі доўгі працэс. То бок гэта кампаундинг 20%, так? Да. Да. Ну, круто. Скажи, ці калі, напрыклад, экзит, ён затрымліваецца, ну, напрыклад, усе кампаніі там выйшлі, а нейкая адна кампанія ўвогуле, як бы, яна не запатрабаваная рынкам, ці ёсць нейкі механізм фіксавання убыткаў у дадзены момант, просто выйсці з... Ну, па-першае, да, тут ёсць розныя механізмы. Ёсць, напрыклад, ёсць некаторыя фонды, якія просто вельмі доўга чакаюць, пакуль усе кампаніі не перайдуць у нейкую альбо экзит, альбо перастануць існаваць, да? Перастануць існаваць, ну, там, абанкроціцца. І в некаторых выпадках сам фонд існуе там 20-30 год. Але як гэта выглядае для LP? Напрыклад, LP перадаў, там, не ведаю, праінвеставаў $100,000 у фонд, да? І гэтыя $100,000, напрыклад, там, раскідалі па 10 кампаніях. То есть, і
кожная з кампаній 10% фонда, прыкінем, да? І, напрыклад, праз 10 год там пару кампаній былі вельмі паспяховымі, а некалькі кампаній абанкруціліся, і, напрыклад, асталася адна, якая неяк там болтаецца. Вось калі у нас былі пару вельмі паспяховых кампаній, то, скажем, за 10 год гэты чалавек вярнуў назад $500 000. То есть атрымаў у 5 разоў болей, чым інвеставаў. І зараз у фондзе асталася адна кампанія. І калі яна там не вельмі паспяховая, то лічыцца, што, ну, напрыклад, што цана гэтай кампаніі для гэтага чалавека 10 000. І што тут часта адбываецца? Што у чалавека можа быць, вось гэта доля ў фондзе працягвацца яшчэ шмат год. Але гэта ўжо не так істотна, да? То есть он 500 000 атрымаў кэшам сабе з мінулых экзітаў, і тут яшчэ нейкая доля ў фондзе, якая каштуе 10 000, будзе цягнуцца. Такое бывае. Бывае, што фонд прадае гэтыя долі ці назад у кампанію, напрыклад, фаундер хоча выкупіць сваіх інвестараў, альбо іншым інвестарам, якія больш вераць у гэту кампанію. Ёсць розныя механізмы. Цікава. Дякую. Скажи, а як адбываецца працэс пошуку вось стартапаў для інвестыцый? Яны самі знаходзяць цябе, ці ты знаходзіш іх? Як гэты працэс, як усе гэтыя працэсы матчынгу? Звязаны. Па-першае, кожны венчурных фондаў вельмі шмат, іх тысячы, да? І у кожнага венчурнага фонда пошук стартапаў гэта іх magic sauce, да? Кожны венчурны фонд адрозніваецца тым, як яны ўмеюць шукаць стартапы. Да? І ёсць столькі розных механізмаў. Но самыя класічныя два механізмы гэта inbound і outbound. Да? Inbound гэта калі фонд чакае, што стартапы самі да яго прыйдуць, да? І да нас, напрыклад, прыходзіць вельмі шмат стартапаў, там да сотні кожны месяц. Да? Яны знаходзяць мяне, яны знаходзяць мою каманду, яны знаходзяць наш сайт і пішуць такі типа hey Geek Ventures, take a look at our startup. Да? І мы глядзім на гэтыя стартапы. А ёсць шмат аутбаунда, калі мы даведваемся пра нейкі стартап, і мы з імі хочам паразмаўляць самі. І для нас вельмі важна мець такі здаровы мікс абодвух варыянтаў. Да? То есть першы варыянт это тыя, які да нас пішуць, ён дазваляе нам пашырыць, скажем так, бабл, да, з якога мы бачым розныя стартапы. А тое, які механізмы мы бачым, дзе знайсці стартапы, это больш абмежаванае нашым заўсёды разуменнем, дзе гэтыя стартапы шукаць. Да? Напрыклад, у нас ёсць вельмі шмат партнёраў іншых фондаў, і мы з імі ўвесь час размаўляем і запытаемся, што вы бачыце, якія кампаніі вы інвестуеце. Да? Это адное. Потом мы размаўляем заўсёды з фаундерамі, да? І тыя фаундеры, якія вельмі паспяховыя, шмат бачаць новых фаундераў, напрыклад, таму што іх працоўнікі, напрыклад, заходзяць працаваць новую, стварыць новую кампанію. Іх сябры запытваюцца ў іх пра ангельскія інвестыцыі. Мы запытваем іх весь час, што вы бачыце, якія цікавыя кампаніі. Да? Проста знаёмыя, якіх мы знайшлі шмат за гады, прыходзяць, кажуць, хэй, Ігор, там, я зарабіў кампанію, ці не хочаш паглядзець? У мяне там, як мінімум, там, пару раз на месяц нейкі знаёмы там 10-15гадовай даўніны піша, што ой, Ігор, давно не бачыся, я тут стартап зарабіў. Вось такое ёсць, да. Ёсць розныя івенты, вельмі шмат чаго праз івенты. Напрыклад, ёсць акселератары, якія робяць дэма-дні. Вельмі шмат акселератараў, я туды хожу, моя каманда ходзіць альбо онлайн, альбо офлайн, і глядзім, якія ў іх стартапы выходзяць з іх. Шмат. Ёсць, бывае метады пошука просто там по LinkedIn. Я бачу, што нехта змяніў месца працы з маіх знаёмых альбо знаёмых. Вось можна запытаць, а што ў цябе зараз адбываецца? Што за новы стартап? І у нас атрымліваецца, што мы кожны месяц глядзім на каля 150 стартапаў. Скажи, Ігор, ось калі такая команда? Ігор, ой, выбачай, Егор. Вялікая каманда у вас? Ну, колькі займаецца людзей гэтымі? Зараз нас 5 чалавек, з іх 4 займаюцца інвестыцыйным працэсам непасрэдна. Скажи, Ігор, калі вы праглядаеце такую вялікую колькасць маладых кампаній, у вас уже, мабыць, ёсць нейкая структурны падыход да ацэнкі, ці ўсё ж такі ёсць нейкая пэўная доля там інтуітыўных рашэнняў, якія вы робіце? Як увогуле працуе?
ёсць і структурна, і інтуітыўна. Просто на ранняй стадыі звычайна нельга зрабіць форму. Да? Формулы яны больш падыходзяць для публічных кампаній, там discounted cash flow і так далей. На ранніх стартапах немагчыма гэта рабіць выключна формуламі, але для нас вельмі істотна структурнае разуменне правільнай ацэнкі. Да? Мы заўсёды глядзім не толькі на тое, ці добрая кампанія, ці выдатная каманда, ці ў іх вялікія там будучыня, да? Але мы глядзім на тое, колькі кампанія на думку і заснавальніка зараз каштуе і колькі мы думаем яна зараз каштуе, да? І калі гэтыя лічбы вельмі блізкія, то мы можам інвеставаць. Напрыклад, самае банальнае, да, што мы можам адзначыць, і яно крышачку інтуітыўнае, яно не вельмі позна, не вельмі скажем так, фікст, што калі кампанія ёсць ужо нейкі прататып, але няма ніякага прыбытку, да, revenue zero, то і пры гэтым фаундеры знаходзяцца ў ЗША, то кампанія каштуе 5 мільёнаў. А калі фаундер кажа, што яны лічаць, што кампанія каштуе 6 мільёнаў, мы з імі паразмаўляем і можам і па 6 праінвестуем. Да? Калі фаундер скажа, што яны лічаць, што кампанія каштуе 10 мільёнаў, мы паспрабуем негацыіраваць гэта, можа, ўніз да 6-5, а калі не атрымаецца, скажа, тады нам не падыходзіць, дорага. Альбо мы скажам, прыходзьце пазней, калі у вас будзе хаця бы 10 тысяч у месяц даляраў revenue. MRR. Revenue. Да. І тады можа размаўляць пра ацэнку кампанії 10 мільёнаў. Такое. Ігор, а гэта такая першапачатковая ацэнка зараз, так? Да. 5 мільёнаў для рынка ЗША, вось такой кампаніі, якая мае прататып. Я адразу скажу, што калі гэта вельмі істотна, дзе знаходзіцца фаундер. І нават у ЗША ёсць розныя рынкі, да? То есть я звычайна кажу пра Сан-Франциско альбо Нью-Йорк, а калі там у ЗША фаундер знаходзіцца ў нейкіх менш вядомых лакацыях, напрыклад, нейкі Мінеапаліс ці Атланта, то ацэнка значна таксама ніжэй. У Еўропе, калі няма рэвеню і ёсць ужо прататып, гэта хутчэй 3 мільёны ацэнка. Такое. Цікава. Скажи, акрамя геаграфічных такой размеркавання інвестыцый, ёсць яшчэ нейкая, можа, спецыялізацыя венчурных фондаў? Да, венчурныя фонды, кожны венчурны фонд адрозніваецца тым, у што яны інвестуюць, да? І ў якія кампаніі. Ёсць шмат розных варыянтаў, як гэта падзяліць гэтае поле. Шмат венчурных фондаў ёсць спецыялізаваныя на спецыфічным накірунку. У мяне, напрыклад, ёсць знаёмыя венчурныя фонды, якія толькі медыцынскія стартапы, ці толькі касмічныя стартапы, ці толькі роботикс стартапы, ці толькі software SaaS стартапы. Ось такое, да? А мы, напрыклад, глядзім на вельмі розныя накірункі. Мы можам у Geek Ventures інвеставаць і ў software, і ў hardware, і ў касмічнае, і ў медычнае, і B2B, і B2C, розныя накірункі, але у нас ёсць істотнае абмежаванне геаграфічнае. Мы інвестуем толькі ў кампаніі, якія працуюць на рынку ЗША. Мы не інвестуем кампаніі на іншых рынках. Але і нават на рынку ЗША у нас яшчэ адно абмежаванне. Мы інвестуем толькі ў кампаніі, якія засноўваюць фаундер-імігранты. Нам падабаецца працаваць з тымі, хто прыехаў у ЗША, альбо прыязджаюць у ЗША і робіць бізнес тут. Я таксама у ЗША, у Нью-Йорку. І у тым ліку у нас ёсць і фаундеры, якія арыгінальна з Беларусі прыехалі ў ЗША, але мы глядзім на мігрантаў любых нацыянальнасцей. Цікава. Слухай, вось гэтыя LP, у Штатах, гэта што? Гэта заможныя людзі нейкія, ці хто гэта? Ці проста гэта ўсе, хто можа быць гэтым LP? Не, LP, у прынцыпе, гэта людзі, якія так upper middle class часцей, альбо заможныя. У нас сярод LP ёсць і заснавальнік кампаніі, якая каштуе дзесяткі мільярдаў даляраў, да? А ёсць і проста софтвер-інжынеры, які працуюць з кампаніяй Google. Да? Вядома, што каб быць LP, ёсць нейкія абмежаванні легальныя, напрыклад, у ЗША легальнае абмежаванне, каб інвеставаць у венчурны фонд, трэба мець альбо заробак мінімум 200 тысяч даляраў у год, альбо мець маёмасці на $1 мільён. Ось.
І як ми бачимо, наприклад, большасць працаўнікоў тэхнічных кампаній, як там софтвер-інжынеры Google, там Facebook і так далей, падыходзяць пад гэтыя крытэры і могуць праінвеставаць там сотню ці не пару сотен тысяч у венчурны фонд. Это значит, трэба валодаць статусам кваліфікаванага інвестора. Это называется accredited investor у США. Зразумеў, так, акрэдытаваны. Ну, просто мне здаецца, у нас у Беларусі такое вось складанае гэта разуменне, што у ЗША гэта у прынцыпе любы, вось як ты кажаш, upper middle class становіцца інвестарам, правильно? То бок у капіталізме... Не значит, што не ўсе. Я шмат з кім размаўляў, і большасць з іх не ведаюць, як гэта зрабіць. Альбо шмат каму з іх не цікава, да? Шмат людзям цікава проста набыць дом. Але ў прынцыпе кожны чалавек, які можа сабе дазволіць набыць дом ці кватэру, у прынцыпе можа стаць інвестарам. Да, у венчурны фонд. Таму што ў акцыі можна там за... А акцыі можа хто заўгодна інвеставаць, да. Класна. Скажы, а ты працаваў, ты казаў са штучным інтэлектам раней. Да. Ці выкарыстоўваеш ты нейкія сучасныя зараз інструменты падчас інвестыцыйнай дзейнасці, там пры ацэнкі, ці пра пошуку, ці можа яшчэ неяк? Мы пачынаем. Гэта насамрэч ўсё ж такі занадта недастаткова развітая сфера яшчэ у такіх недакладных сферах, як выбар кампаній для інвестыцый. Што мы ўжо глядзім, што мы можам выкарыстоўваць інтэлект AI для таго, каб крышачку спрасціць некаторыя моманты нашай працы. Там хуткі аналіз размовы з фаундерам, там notes, там хуткі аналіз DEX, але напрыканцы ўсё ж такі, каб зрабіць паўнавартасныя рашэнні, трэба рабіць вельмі шмат аналізу і уласнай працы, якой ты вельмі давяраеш. Трэба добра паразмаўляць з фаундерам і адчуць яго характар. Там трэба вельмі добра паразбірацца ў рынку і даведацца, якія канкурэнты. І дагэтуль, напрыклад, добрых надзейных AI, якія могуць зрабіць там маркет-аналізіс і знайсці канкурэнтаў, няма, і гэта немагчыма, на жаль. І, напрыклад, аналіз там іх фінансавых паказнікаў. На раннім этапе гэта вельмі мала бывае, але бывае. Гэта таксама гэта можа ўжо часткова рабіць штучны інтэлект, але штучны інтэлекту цяжэй заўважыць некаторыя чырвоныя сцягі, такой red flags концепт, калі нешта выбіваецца, нешта ненармальна. І што мы робім яшчэ? Штучны інтэлект вельмі добра працуе зараз ужо ў легальнай сферы. Вось гэта мы вельмі добра бачым. Напрыклад, калі... Перапісаць дамову нейкую, так? Па-першае, прачытаць, але потым уже напісаць. Калі мы дамаўляемся старавам на інвестыцыі, яны нам дасылаюць кантракт інвестыцыйны, то яго можна адправіць у AI, які прааналізуе, скажа, што ў гэтым кантракце нармальна, што ў гэтым нестандартна і так далей. Можна, напрыклад, прааналізаваць праз AI кантракты, якія стартап падпісваў са сваімі кліентамі, каб вызначыць там, хто што павінен плаціць. Такія рэчы яны дадаюць эфектыўнасці ў нашу працу. Яшчэ AI дазваляе знаходзіць лідоў. Гэта значыць проста знаходзіць тыя кампаніі ці стартапы, якім мы павінны напісаць. Напрыклад, знайсці там, што ў кагосьці там мяняецца істотна сайт, у кагосьці шмат цікавасці, там, іх бренд пачынае дзесьці бачна быць, такія рэчы. Гэта таксама. Альбо знаходзіць, што хтосьці, напрыклад, пачаў пісаць іншыя там social-media пасты. Вось такое таксама пачынае AI працаваць. Але я пакуль не вельмі веру на ранніх стадыях у такіх AI-driven інвестыцый. Можа, праз пару год гэта зменіцца, і мы вельмі трымаем на гэтым сэнсе руку на пульсе і глядзім, як мы можам таксама гэта выкарыстоўваць. Егор, ты? Я? У меня есть пытанне. Дарэчы, просто каб дадаць да гэта. Калі у венчурных фондаў 1000, то галоўнае, як перамагчы, як быць лепей, як быць кімсьці, хто зможа LP, Limited Partners, паказаць, што мы будзем лепей за іншых, трэба, галоўнае, не выкарыстоўваць толькі ты же софтвер, як і ўсе астатнія. Таму што калі ўсе будуць выкарыстоўваць адзін софтвер, адзін AI, то ў іх будуць аднолькавыя вынікі.
і яны будуць адзін аднаму перашкаджаць. Гэта тая, што вялікія праблемы ёсць на сток-маркеце, да? Калі ўсе гэта шмат хедж-фандаў ці там high-frequency traders па адных і тых жа алгарытмах спрабуюць. І там ўсё зааптымізавалі да такой ступені, што вельмі цяжка зарабіць на гэтых аўтаматычных стратэгіях. Ігор, я вось хацеў запытаць яшчэ, ты вось закрануў трохі, што ёсць гэтыя red флагі, ну так, чырвоныя флагі, так? А можаш, ну так, можа, там, не ведаю, як ведаеш, там топ-5 там чырвоных, топ-5 зелёных там вось у фаундерах, у стартапе для кваліфікацыі, вось што гэта для вас? Шмат ёсць чаго, да? Ну, напрыклад, вельмі такі класічная праблема, якая я бачу на ранніх стадыях, што фаундеры спрабуюць падняць грошы яшчэ працуючы дзесьці за зарплату в іншым месцы. Ты кажу, што ну это вельмі важна разумець, што калі ты спрабуеш зрабіць стартап і падняць пад яго інвестыцыйныя грошы, ты павінен як мінімум інвеставаць увесь свой час і проста свой opportunity cost павінен аддаць. Да? Это, і калі фаундер гэтага не разумее, не каміціцца, то гэта вялікі чырвоны сцяг. Да. Далей, калі я бачу, што фаундер нешта не празрысты і нешта спрабуе захаваць нейкую інфармацыю, нешта не адкрыцца, нешта не дадаць і быць нейкім такім слізкім. Гэта, вядома, вялізная праблема, таму што у інвестыцыях з патэнцыйнымі інвестарамі трэба быць абсалютна празрыстым. Да? І фаундеры, якія, напрыклад, спрабуюць на ранніх этапах сказаць, што там падпісаць нейкія NDA, там, да, non-disclosure agreement, альбо проста там нешта не дараспавесці, то у нас з імі ніколі нічога не атрымліваецца. Вось такія штукі. Ёсць, напрыклад, занадта глядзець, калі фаундер вельмі шмат абапіраецца на нейкія projections. Да? Намаляваў сабе графік, што мы ў наступным годзе будзем мець там шмат мільёнаў прыбытку, і вось пра гэта ўвесь час казаць. Да? То есть фаундер, які не разумее, што будучыня вельмі невядомая, да? Таксама праблема. Ну, ёсць шмат. Ёсць яшчэ праблема, якую таксама шмат хто не разумее, што не кожны стартап, не кожная кампанія, не кожная ідэя могуць быць падыходзячымі для венчурных інвестараў. Да. Да нас увесь час сыпяцца некаторыя запытаныя інвестыцыі, дзе фаундеры яўна не прачыталі, хто мы, во што мы інвестуем. Да? І там нехта адкрывае рэстаран, нам піша, ну мы не будзем ніколі інвеставаць у рэстаран. Да? Там, нехта там робіць лінію вопраткі, запытваюцца нас пра інвестыцыі. Да? Там, альбо гэта нагул не тэхнічныя рэчы і не венчур і так далей. Яны могуць знайсці нейкія інвестыцыі, просто гэта будуць не венчурныя інвестыцыі. Да? А ёсць, нават калі мы просто кажам пра софтвер, да, software technology, да, і вы робіце нейкі софтвер, далеко не кожная ідэя софтвер можа быць венчурнай. Да? Напрыклад, самае галоўнае, што калі вы робіце, самы такі відавочны прыклад, калі вы робіце апку, прыладу для тэлефона, у якой вы просіце вашага карыстальніка заплаціць вам $10 ў месяц за карыстанне гэтай апкай. Гэта у большасці выпадкаў 90-95% гэта не нешта, пад што можна ўзяць інвестыцыю венчурных інвестараў. Таму што гэта заўсёды абмежаваная нішавая гісторыя, якой зусім іншая матэматыка, эканоміка і фінансы, чым маюць сэнс для венчурных інвестараў. А што мае сэнс? Што такі вялікі рынок, там мільярды даляраў? Да. Большасць венчурныя інвестары бываюць крышачку розныя па тым, на якія multiples, то есть якія returns on each стартап яны шукаюць, але нават самыя кансерватыўныя венчурныя інвестары шукаюць як мінімум 10x на інвестыцыю. Калі яны заходзяць у вашу кампанію, яны хочуць праз некалькі гадоў выйсці з прыбыткам 10 разоў болей. Да? Егор, памятаеш, размаўлялі, што я табе казаў, што для VC можа быць 5x гэта дрэнна, правильно, да. Ігор? Да, то бок выхад 5x гэта лічыцца як бы, так. Да, для абсалютна большасці VC, калі кампанія дала 5x, гэта не поспех. А мы адносімся да такой катэгорыі яшчэ больш ранніх і яшчэ больш такіх outlier VC, тому што мы шукаем кампаніі, якія могуць нам даць 100x. Да? І, напрыклад, калі мы заходзім у кампанію па ацэнцы кампаніі 5 мільёнаў,
то 100x там это 5 помножить на 100 это 500, плюс яшчэ ёсць такі концепт як dilution, размыцця. Таму для нас трэба, просто неабходна, каб кампанія стала мільярднай кампаніяй. І калі для фаундера прадаць кампанію за 100 мільёнаў ці там за 50 мільёнаў, гэта вялікі поспех, то для нас, калі мы вайшлі ў кампанію па ацэнке 5, а потым кампанію прадалі па 50, гэта для нас вельмі такі сумны момант. Да? І таму вельмі важна разумець, што калі у фаундера ёсць цель прадаць кампанію за 20 мільёнаў праз год ці 2, ім не мае сэнс нагул траціць ніякі час з венчурнымі інвестарамі, тому што ніякі венчурны інвестар ніколі ў гэта не праінвестуе. Ну, гэта цікавая такая інфармацыя. Здаецца, не ўсе разумеюць гэта. Што VC гэта якраз пра вельмі такія рызыкоўныя 100x рэторны. І вось калі вы чытаеце прэсу, вы шмат бачыце пра экзіты з такой вельмі такой пазітыўнай штукай, да, вось там прадалі кампанію, там прадалі Маскарад, там, да, прадалі там яшчэ некаторыя кампаніі, да, там Вочы і так далей, да. Мы не ведаем, па якіх канкрэтна адзнаках іх прадалі, да, і колькі яны ўсе каштавалі. Але калі гэтая колькасць грошай, она там, не ведаю, там 50-100 мільёнаў, яна можа быць вельмі добрая для прэсы, але не вельмі добрая для іх венчурных інвестараў, да, і гэта, да. А вось калі кампанія прадалі за пару мільярдаў, ось гэта зусім іншая справа. Альбо кампанія выйшла на IPO. Вось, напрыклад, GitLab, кампанія, якой ёсць там украінскі фаундер, яна, калі выходзіла на IPO, падаецца 15 мільярдаў каштавала. Ось гэта вельмі добры экзіт. Да, ось, да. Класна. Егор, у меня яшчэ ёсць одно пытанне такое агульнае пра США, і можам, напэўна, да беларускага больш перайсці. Я таксама хацеў пра США спытаць. Ну, давай, про США, я про США, і пойдзем. Скажи, Ігор, як бы змяняюцца манетарныя умовы ў США, у нас был працяглы час такіх танных грошай адносна. Зараз ставкі ФРС павышаюцца ўвесь час, ці адчувае гэты венчурны рынок з гэтую змену? Венчурны рынок адчувае гэтую змену вельмі істотна. Што цікава, заўсёды венчурны рынок адчувае змены такія з затрымкай дзесьці на год, напэўна, да? Таму венчурны стартап адчувае гэтую затрымкай на паўгады-год, таму што памятаю, што ФРС пачаў істотна павышаць стаўкі ў сакавіку 2022, і вось мы зараз бачым просто агромністую колькасць кампаній у 2023 годзе, якія банкрутуюцца, не могуць падняць грошы і так далей. Як гэта ўплывае наўпрост? Па-першае, што менш становіцца венчурных фондаў, таму што limited partners, якія венчурныя фонды давалі грошы раней па 20%, зараз могуць даць грошы ў treasuries, ці просто такія low risk investments пад 5-6%, да? Там treasuries зараз даюць 6-7%. І таму гэтыя грошы просто туды пераплываюць увесь час. І з акцыяй яны таксама пераплываюць. Да? Вы бачылі, як сток-маркет у мінулым годзе упаў істотна, таму што людзі пераводзілі грошы з акцыі ў тыя ж treasuries і гэтак далей, да? У аблігацыі. І калі для кожнага стартапа ранняга сток-маркет гэта галоўны, скажем так, паказнік, да? І, напрыклад, тыя стартапы, якія думалі, мы там праз, там, не ведаю, 5-7 год, ці можа там праз пару год выйдзем на IPO па там ацэнцы 50 мільярдаў, пасля таго, як маркет упаў, яны ўжо думаюць пра ацэнку 10 мільярдаў, да? І гэта такі далей ідзе па такой лесвіцы, такім вадаспадам на ўсе этапы. І вядома, што тыя факты, што самі стартапы, у іх ужо іх фінансавыя мэты, да, ці фінансавыя там будучыя майлстоуны становяцца больш нізкімі. І тое, што у VC становіцца менш грошай, таму што яны не могуць падняць новыя фонды, таму што limited partners інвестуюць у менш рызыкоўныя, але штукі, то ёсць такой канцэпт, грошы сталі больш дарагімі, да? Напрыклад, яшчэ адна важная рэч, што раней стартапы маглі ўзяць, якія больш такія сталыя стартапы, да? Якія Series C, там Series D, маглі взяць у банку крэдыт пад пару 2-3% гадавых. Зараз, каб стартап взяў банку крэдыт, гэта будзе каштаваць 10-12, можа 15-20% гадавых, да? І стартапу, каб вярнуць гэты крэдыт,
ён вельмі Трэба зарабіць губляе 20. грошы са свайго баланса, да? Гэта ўсё ўплывае на поспех стартапаў. Але і гэта прыводзіць да таго, што шмат стартапаў не выжываюць, шмат стартапаў банкрутуюцца. Гэта цікава. Але ёсць іншы момант, да, што калі стартапам вельмі цяжка, то інвестарам становіцца, асабліва тым, хто інвестуе, да, зараз, ім становіцца вельмі добра. Тыя інвестары, што праінвеставалі да 2021 года раней па вельмі высокіх адзнаках, у іх зараз праблемы. Там, я не ведаю, калі вы сочыце, там, Tiger Global, там, SoftBank, да, калі яны інвеставалі ў кампанію, якіх была вельмі нізкія паказнікі фінансавыя, але ім давалі шмат грошай па вельмі вялікіх ацэнках у 2021 годзе, то зараз гэтая акцыя яны прадаць не могуць, таму што, ну, эта акцыя толькі не каштуе. А тыя інвестары, як мы, якія ў 2021 годзе не інвеставалі па нейкіх такіх crazy неадэкватных ацэнках, а інвестуюць зараз, то гэта вельмі добра, таму што мы бачым, што стартапы зараз каштуюць менш, чым яны каштавалі год-два таму. Таму што гэта ўсё заўсёды negotiation, supply and demand, і стартапы, каб падняць грошы, каб не банкроціцца, каб не вылецець з рынка, у тым, што ў VC грошай менш, VC стала меней, то стартапы паніжаюць свае ацэнкі. І што мы робім? Мы інвестуем у выдатныя стартапы у гэтым годзе па больш карысным для нас умовах. Да? І мы бачым, што мы заходзім у стартапы па адзнаках ніжэй, чым пару год таму, і нашы LP гэта разумеюць. І мы таму актыўна інвестуем. Гэта вось час, калі у нас ёсць магчымасць інвеставаць нават болей, чым у мінулым годзе. Да? Мы, напрыклад, у мінулым месяцы, падаецца, 3 стартапа новых праінвеставалі. Да? А нагул за гэты год 10 каля 10 ўжо праінвеставалі стартапаў. І гэта заўсёды мы выбіраем лепшае там 1% з усіх стартапаў, што мы бачым. Да? І мы... І ніхто не ведае, як дакладна манетарная палітыка будзе мяняцца пазней. Але ёсць... што мы ўжо бачым, што інфляцыя пачынае спадаць, і ФРС пачынае так крышачку намякаць, што, можа быць, яны прыпыняць падыманне стаўкі, а можа, стаўка пойдзе ніжэй. І вось калі стаўка пойдзе ніжэй, то тады азнакі стартапаў пойдуць вышэй. І тады якраз тыя, хто праінвеставалі зараз, у 2023 годзе, будуць мець нейкі прыбытак. Да. То бок зараз як бы час тых, хто грошы мае, зараз можна добра вельмі зарабіць. Да, і што мы бачым, што, напрыклад, на сток-маркеце гэта не так відавочна зараз, тому што сток-маркет зараз ужо амаль такой жа высокай адзнацы, як ён быў там год ці паўтары таму. Да? Самы нізкі быў калі там у снежні ці ў лістападзе 2022. А ў венчурным рынку, стартапах яно крышачку затрыманнем. І мы бачым, што зараз самыя нізкія ацэнкі. Вось у трэцім квартале 2023 года зараз самыя добрыя моманты ўваходзяць. Таму я ўсім інвестарам кажу, інвестуйце зараз, самы лепшы час. Усім фаундерам кажу, што глядзіце, трэба ведаць, што каб зараз падняць грошы, трэба быць менш greedy, трэба разумець, што каб атрымалася падняць грошы, трэба паніжаць ацэнку сваёй кампаніі. Класна. То бок зараз такі час, што все, хто выжыў, хто выжыве, той будзе моцным, і можна добра набыць тых, хто як бы танна каштуе. Ну, добра. Ну, гэта вельмі цікава, конечно, Ігор. Што, Егор, пра што-небудзь пра нашых спытаем? Ты ж нешта пра Беларусь хацеў спытаць. Ну так, я хацеў, можа, Ігор, вось, распавядзі, якая у тебе там вопытам, я не ведаю, пра беларускіх фаундерам штосьці. Не, давай спачатку пра беларускія стартапы. Як у тебя есть нейкія фаварыты, ці так калі без, і ці можна так імёны называць, я не ведаю, што там. Глядзі, значыць, я вельмі доўга лічу, што там, да, што беларускія стартапы гэта такая зорачка шчасця нашай краіны, тому што было вельмі шмат вельмі добрых стартапаў, вельмі істотная беларуская была экасістэма ў Менску. Да, я ездзіў увесь час на івенты ў Менску, якія рабілі такія арганізацыі, як Магуру і іншыя, да, там. І было вельмі ўсё
моцна. Зараз гэта беларускія, то, што мы называем беларускія стартапамі, там, дзе беларусы выехалі з Беларусі, да? Потому што стартапаў, дзе фаундеры знаходзяцца ў Беларусі, іх просто зараз не існуе. Такое, гэта просто вычеркнутая, на жаль, гісторыя, пачынаючы з 2020 года, што стартапаў у Беларусі няма болей. І экасістэмы ў Беларусі няма. Ёсць фаундеры, якія выехалі з Беларусі, звычайна альбо ў Літву, альбо ў Польшу, альбо крышачку далей, можа ў Партугалію ці ў ЗША. І мы такіх знаходзім. І у нас ёсць некалькі кампаній з беларускім фаундерамі ў фондзе. Адна, напрыклад, Filmu Stage, кампанія, якая выкарыстоўвае штучны інтэлект для аналізу сцэнароў фільмаў. Да, там вельмі прыемная кампанія, вельмі добрыя хлопцы яе робяць, і у іх ёсць розныя інвестары не лічы нас, і яны ўвесь час у іх якраз расце прыбытак. Ёсць кампанія Narrative BI, якую зарабіў іншы беларус у Каліфорніі. Михаил Румянцев. Да. Мы іх так узгадвалі некалькі разоў Михала ўжо. Нашым, здаецца, стартапе. Мы ў яго кампанію інвеставалі таксама. Таксама софтвер. Ёсць кампанія Kibus, якая якраз адна з deep-tech кампаній, таксама беларусы заснавалі. Яны таксама ў Каліфорніі, яны робяць такі hardware-software механізм для таго, каб машынамі, аўтамабілямі можна было кіраваць здалёк, з офіса. Калі няма драйвера ўсярэдзіне. Вось гэта наша асноўна 3 кампаніі, якія мы праінвеставалі з беларускім фаундерам. Мы бачым іншыя. Напрыклад, я думаю, 1-2 кампаніі ў месяц з беларускім фаундерам мы бачым. Часам, можа, 3-4. І вядома, што мы не адносімся да іх неяк там, беларусам не лягчэй. Няма баяса. Няма баяса, да. Няма баяса. У нас ёсць бачанне, да, што мы бачым амаль усе беларускія стартапы, потому што у нас добра сувязі з шмат людзьмі ў беларускай экасістэме, у мяне асабіста, да, там, і шмат беларусаў стартапераў самі пра мяне ведаюць, і мяне ведаюць праз каго выйсці на мяне, да, і пішуць. Але усе гэтыя стартапы мы параўноўваем са стартапамі людзей любых іншых нацыянальнасцяў. Да. То бок нейкай такой вось асаблівасці беларусаў няма, так? Ці можа вызначыш нейкія, я не ведаю, што характэрна для беларусаў, як стартапераў, як прадпрымальнікаў, вось, пра свой досвед. Ужо нейкія рысы пра нас сказаць? Вельмі цяжка так сказаць, што там, да, там, вось, толькі беларусы так, да. У беларусаў ёсць вельмі шмат такога усходнееўрапейскага, што беларусы шмат вельмі дырэкт, да, вельмі наўпрост кажуць, што думаюць, і не заўсёды разумеюць, калі асабліва амерыканцы кажуць нешта так, крышачку лепш, чым яно насамрэч ёсць, да. І такое вось ёсць праблема класічная для беларусаў, што калі нейкі амерыканскі ці заходнееўрапейскі інвестор сказаў: "Oh, I'm very interested, this looks cool", то часам беларускі фаундер можа падумаць, што гэты інвестор ўжо збіраецца інвеставаць, а насамрэч гэта было проста ветлівае там пакуль не пішы не болей, да. Вось такая бывае штука. Ёсць яшчэ штука, што шмат, я бачу, беларусаў ўсё ж такі недастаткова фокусуюцца на тым, каб вельмі мала беларусаў разумеюць вялікія продажы. Вось я бачу, да, што, напрыклад, гэта такая, я пакуль па такіх цяжкасцях праходжусь, да, што сейлс у беларускай такой стартаперскай і экасістэме я бачу як такі слабаваты фактор, асабліва сейлс у enterprise і так далей, да. У беларусаў затое вельмі развіты тэхнічныя штукі. Я вельмі бачу стартапаў, якія tech first, да. У беларусаў проста агромная колькасць стартапаў пра computer vision, пра AI, ML, да, там ёсць вядомыя поспехі, да, ёсць там кампанія AI-Meter, якую прадалі ў Google, да, ёсць кампанія, яна вось проста AI, ML-based, да, Маскара, таксама беларуская была кампанія, Вочы, да, это ты, якія ўжо прадалі, да, і зараз мы бачым дзесяткі іншых кампаній, якія AI, ML-based. У некаторых з іх няма разумення іх юзера, да, іх кліента, у іх тэхналогія ідзе на першым месцы. Да. Не разумеюць, каму прадаваць гэта. Да, альбо лічаць, што разумеюць, а проста насамрэч гэта значна цяжэй. Ось, але
тыя з іх, якія у іх атрымліваецца бізнес, у іх ёсць ужо добрая тэхналогія. Беларусам значна лягчэй, чым іншым пабудаваць тэхнічную каманду. Ну, круто. Егор, ну што, будзем скончыць? У меня есть апошняе такое пытанне з майго боку. Так, давай, апошняе пытанне. А ў цябе няма ўжо? Ну, слухай, ўжо 54 хвіліны, ўжо так, я як чалавек, які адказны за монтаж, буду сачыць за рэкламе там. Быццам усе пытанні, якія я даслаў у чат, мы ўжо закранулі, наколькі я разумею. Ну, добра. Ну, ладно, у меня такое пытанне, што вось ты, як стаць GP? Як ты? О, гэта вельмі добрае пытанне. Дарэчы, адна з нашых партфельных кампаній, якая называецца VC Lab, яна якраз дапамагае людзям стаць венчурнымі інвестарамі. Я сам праходзіў праз іх праграму. Это акселерацыйная праграма для будучых VC. Да. І для будучых GP. І яны мне дапамаглі стварыць свой фонд. І тут ёсць самае галоўнае, што трэба разуменне, што каб стаць general partner, вы павінны мець нешта, што вам дапаможа limited partners прадаць limited partners ідэю, што вы будзеце менеджыць іх грошы, вы будзеце выбіраць стартапы. Пераканаць іх інвеставаць. Да. Для гэтага звычайна патрэбен трек-рэкард, то есть канцэпт вашага папярэдняга поспеху інвестыцыйных. І тут ёсць два істотныя шляхі, ну, можа, тры, да? Но два самых галоўных. Альбо быць паспяховым angel investor, гэта як я быў, да? У мяне ёсць гісторыя сваіх паспяховых ангельскіх інвестыцый, якія добра спрацавалі, і я магу сказаць, што глядзіце, у мяне атрымліваецца інвеставаць свае грошы, значыць, у мяне атрымаецца інвеставаць вашы грошы. А другі шлях гэта праз працу прафесійную ў VC-індустрыі. Тыя людзі, якія працавалі аналітыкамі, асошыятамі, прынцыпаламі у нейкіх венчурных фондах 5 там, год, 7 год, 8 год, да, і у іх ёсць нейкія таксама трек-рэкард, што вось яны могуць паказаць, гэту кампанію я вёў у нашым, дзе быў працаўніком фондзе. І таксама атрымліваецца сабраць свой потым венчурны фонд, дзе яны GP. Трэці шлях, ён быў больш папулярны ў 2021 годзе, калі якраз была стаўка 0%. Гэта быць паспяховым вядомым чалавекам альбо паспяховым фаундерам і збіраць грошы пад сваё імя. Да? І такое было таксама. Да? Фаундеры, якія казалі, о, я быў паспяховым фаундерам, прадаў кампанію за $1 мільярд, зараз я буду інвеставаць вашы грошы, тому што мяне ведаюць. І такія людзі, у якіх не было інвестыцыйнага вопыту, у іх атрымлівалася збіраць фонды ў 2020-2021 годзе, зараз не вельмі. Таму у мяне прапанова, калі вам вельмі падабаецца ідэя інвеставаць, самім прымаць рашэнне, то, па-першае, ёсць 3 падходы. Калі вы хочаце праінвеставаць свае грошы ў гэтай asset-класе, як венчур-фонды, знайдзіце венчур-інвестара, які вам падабаецца, і ўкладзіце ў яго фонд. Да? І гэта, звычайна, не так шмат грошай, абы, звычайна, $100,000 можа. Бываюць фонды, які можна ўлажыць $10-20,000. Калі вы хочаце самі прымаць рашэнні, якія стартапы інвеставаць, ось як Філіп сказаў, што гэта праца мары, то вы можете альбо стаць ангел-інвестарам і укладаць па $10,000 у стартапы сваіх уласных грошай, і тут вам проста трэба адкласці гэты бюджэт і займацца гэтым. Альбо, калі у вас няма гэтага бюджэта на ангельскія інвестыцыі, пайсці на працу венчурны фонд. І тут ужо залежыць ад вашага умення і вопыта, на якую вакансію вас возьмуць. Ну, самая першая вакансія — гэта аналітык. На гэта, звычайна, бяруць людзей з фінансавымі разуменнем. Ну, круто, ясно. Ну, так. Вялікі дзякуй, вельмі насычана, так прадуктыўна, інфарматыўна. Класна. Дзякуй вам за пытанне, спадарства, да. Гэта вельмі прыемна, цікава паразмаўляць, і можа больш беларусаў даведаюцца, можа больш беларусаў будуць рабіць стартапы, больш беларусаў будуць ведаць, як размаўляць з VC, і больш беларусаў, можа, будуць інвеставаць у стартапы і ў венчурныя фонды таксама. Ну, абавязкова, трэба гэта рухаць. Хай заможных беларусаў будзе больш. Да, гэта таксама. Да, гэта ж таксама шлях патэнцыйна да таго, каб быць заможным. Некаторыя людзі сталі заможнымі менавіта праз інвестыцыі. Так, дзякуй. Падпісвайцеся да нас і пакідайце каментары, будзем заўжды чытаць і адказваць. Аплайцеся да Ігора, да фонда Ігоря. Все по промокоду «Сигналы шум». Пишите. Дякую, Ігор, вялікі. Мне вельмі прыемна атрымліваць e-mailы
і альбо LinkedIn месседжы, альбо на Твиттары на беларускай мове. Іх вельмі мала. Вельмі мала Абавязкова. па-беларуску. Вось гэта Але- гэты баяс, крытэр такі, так? Гэта Трохі. не значыць, што мы абавязкова інвестуем ваш стартап. Але Мгм. як мінімум людзі, якія пішуць па-беларуску, яны маюць найбольш шанс патрапіць са мной на званок, на сустрэчу і так далей. Буду рады. Так што все, карыстайцеся мовай беларускай і пішыце Ігару. Дзякуй. Дзякуй. Все, дзякуй вялікі Ігор. Пакуль. Да пабачення. Зараз паузу.